Он пошел и пожрал этого говна. Только собаку не стреляйте. Вау, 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 вау. И все, и вся вёска. Почему вообще сейчас настолько модно стало заводить собаку? Это платная консультация? Я вас за ваши гроши не заставляю любить вашу собаку и выправлять этой проблемы. Собаку любите? Да, мы его обожаем. Размовы людей, собачников про собак, это вот, ну, это сектантство какое-то. Ваша собака долго может не прожить на кон того, что она завсёды, ну, в энергичном стане. Я расповеду, пацаны, историю. Мы не так давно ходили на дзень народзінаў да Вані Пруса. Гэта іншае шоу, якое вам советую глядзець, і раю глядзець і подпісацца на яго. Фуджи, хватит, хопіць, ласка. Карацей, было 3 собаки. Была вот у Ярика Ария, здоровенный, я веду Зигенхунд, а это вот... Эклибухин Зиненхунд. Вау. Это просто, чтобы с Яриком дружить, надо уже это все выговаривать. Великая собака, якую вельмі любіць мой пёс. 30 килограмм собака моя. Был... Славка, какой же он породы, я не ведаю. Ну, короче, черненькая такая собака с бородой. И, короче, мой собака, звычайно, он всех боится, и гэтак далее. А тут он настолько разняволіўся, поглядзеў, верификовал всех про собаку, что отчувал все просто здорово. И у выніку я гляжу, ну, мне распавялі про гэта, что мой собака пометил маринарку, как это, жакет дзяўчынцы. Просто настолько он разняволіўся. Скажи мне, як специалист, что это было? То есть поэтому мы позвали Серегу, да, чтобы он найти ответ на вопрос, почему Фуджик поссал на Ну, жакет. я тебе хочу сказать. Ну, по-перше, давайте мы потлумачим, что там Саша и я, Фуджи, это звычайная компания. До нас пришел Сергей. Сергей, ты правильно как учишь? Кинолог? Кинолог. Поляки Зоопсихолог. Зоопсихолог. Это цікавый момент. И на самом деле, Саша, когда у меня одночі собака лезвие не подох, у него была супер токсикация. Я улетел в командировку, мне телефонную жонка, он говорит, что у нас у собаки, он ему настолько болючий, что он лапу не может опустить. И Серый провел просто инвестигейшн, расследование. Мы ходили по району, серьезно, мы ходили по району, глядели, на что реагует пес, и мы высветлили цікавый социальный феномен. У меня на районе чуваки бухают и срут там, где они бухают. И мой пес, простое, что у него обоняние значно, ну, больше разное, чем у нас, учуял это. И покуль мы с жонкой запизделись, и он пошел и пожрал этого говна, от которого он лезвие не подох. Бля! Расскажи, как ты выяснил, что это реально говно? Ну, смотри, если есть какое-то предположение, да, ну, что касается, что-то будет жрать. Ну, жрут обычно собаки, если есть проблемы какие-то с желудком, начинают искать какие-то там фекалии, либо какую-то ерунду. Соответственно, учует, найдет, ну, мы это поймем. И знаем, что дадим свободный поводок, и пошли в тех местах, где это было. Ну, начали сначала какой-то там лес обходить, весь этот маршрут где-то стандартный был. Сначала вроде бы так раз под кусты заглядывали, все это было так, ну, довольно интересно. Помнишь, когда там зашли, да? Нет, тут говна нет, типа, тут все хорошо. Ну, высветлилось у выніку, что трое дорослых людей с высшей эдукацией ходили, шукали человеческое говно просто целый вечер по району. Вот видишь, Варшава-то, казалось бы, да, Европа. Он потом расслабился, пришли мы на то место, где это, ну, якобы должно быть. Ну, залезли в кусты, чтобы уже максимально разобраться. Ну, мало ли, там, где раз, там и два, как говорится. Высветлилось, что у тым места, где все отбылося, збродня, как поляки кажут, что там уже говно все Фуджи съел, там уже говна нема. Ось. Чистенько. Пошли дальше. Свобода. Фуджи сам себе идет. И вот надо, смотри, еще в низине где-то занюхать через метров 5, что там находятся человеческие какахи. И еще плюс в таком виде, где вот там и бактерии, и для желудка, и для головы, и для всего. И мы, короче, именно туда. И вот он унюхал и попер. Вовремя остановили, взяли потом на поводок, проверяли. Это стопудово. И потом еще и во вторую кучу где-то он пытался влезть. И мы точно понимали, даже проверяли специально, чтобы, ну, давать ему запрет, сразу подучить, что поводком ты туда не лезешь, это тебе не надо. Это все, это запрет. Чтобы, ну, не уходить просто так, что типа нашли говно и все, и без вывода какого-то. Блин, такой говноед. Просто. Ну, і раней такого не было. Ну, ось просто штосьці йому потребовалося. Дык все ж ты, как зоопсихолог, скажи мне, навошта мой пес обоссал человеку оденье? Возвращаясь к этому вопросу, кто платит за химчистку? Я заплатил.
Я заплатіў і все хутка аддаў, было вельмі сорамна, але мы все заплатілі. А было скандал или не было? Нет, было цікава, дзяўчынка вельмі добра адрэагавала, это тэма для нашай нівы, потому что дзяўчынка таксама пазнавальная. І яна сказала, што такога элегантнага падката да мяне яшчэ ніхто не рабіў, як Фуджи. Таму і прапанавала я сяброўку, кажа, а давайте мы просто симметричны адказ вам зробім, давайте мы вам что-нибудь абасы, мы разойдёмся. Вот цікавы был дзень народзінаў у Вані просто тому. Ну, запах феромоны. Второй момент, собака ищет, где оставить метку. Вполне может быть такое, что я хочу пометить это место, что здесь мне потом вернуться, или какое-то место безопасности. Либо кого-то с другим запахом перекрыть свой запах. Ну, своим запахом перекрыть, что надо защитить эту особу. Вот взял, пометил. Я могу распавесці табе цікавую гісторыю. Яшчэ цікавую гісторыю. Мне дахалер цікавую Блин, Никита такой ощущение, вот мы первый подкаст писали, Никита такой, типа, а тут прям фонтанирует. Да. Мы з Алінай пераехалі ў мінулым годзе, у нас з'явіўся Фуджи. Гэта был год таму, гэта был пачатак зусім лета, 2.06, это што, чэрвеня. І так ці інакш, ты праз сабаку, ты вымушан камунікаваць з людзямі, як бы табе не хацелася. І я заўважаў гэтага таксу, ямнік па-польску, вельмі лагічна, дарэчы, назва, да? Лезет в ямы, ямнік. Чаму такса? Карацей, я заўважаў гэтую дзяўчынку, і я пачаў нешта з ёй размаўляць па-польску, яна кажа, я не вельмі добра, я разумею, што расійскамоўна. Карацей, Аня з Кіева, мы сталі так ці наш камунікаваць, і пасля яна мне кажа, што у меня ёсць знаёмы беларускі кінолаг. Ну, вы, напэўна, ведаеце. І я абразіўся. Я думаю, ты што сабе там думаеш? В своей 40-миллионной этой Украине, что мы, белорусы, настолько маленькие, что мы один одного ведаем. Ну, как-то яна обяцала, я все забывал, и в выніку мы зусім зненацку на районе сустрэцца, она говорит, QR-ні. Яна мне дает QR. Я сканую и разумею, что у нас есть с Сярогам дыялог. Ужо до таго. То бок, ну, атрымалася... А кто кому первый написал? Гэта была гісторыя, што мы нешта здымалі маліну, і мне просто далі серого контакт, каб ён адкрыў нам дзверы. І атрымалася сур'ёзна, атрымалася так, што мы сапраўды ведаем адзін аднаго. Вось, таму как бы я забраў все свои претензии наконт того, что беларусы сапраўды ведаюць адзін аднаго. Круто. Слушай, а как ты вообще пошел к собакам? Потому что я слышал, что ты не очень-то такой был, и собачки такие классненькие, вообще замечательные, и все такое. Просто у нашего общего знакомого была собака, и вы там хорошо общались еще до того, как ты увлекся собачьими этими делами. И он говорит, да, Серега никогда там особо с собаками не было, это ути-пути, вот это вот все, ты такой классненький, вот это вот все. И потом, говорит, я офигел, когда Серега стал кинологом. А как это вообще у тебя вот так случилось? Была такая штука, приехал ко мне знакомый, и это было где-то 3 года назад, и как раз надо было ему там эти права поменять на дальнобой, как стандартная история, типа за баранку и пошел. Я такой лежу, думаю, какая-то в жизни задница просто невероятная накрывает, и думаю, надо что-то в этой жизни как-то выбирать, потому что этот маркетинг, он никому не нужен, никто не слушает твоих советов, которые, по сути, делается работа бесплатно, тот же Google Мой бизнес, которым там многим рекомендовал, никто его не хочет использовать, но он офигительно работает. Потом думаю такой, эти аудиты тоже никому не нужны. Все говорят про бизнес, то когда говоришь, надо решать проблемы, все начинают съеживаться. Я бы по-другому слово употребил бы. Да, можно. Оно больше, да? Да. Окей, это тогда начнем свободный разговор. Это ж формат подкаста, он и подразумевает, можно хуесосить всех. Давай! Рубилова. Ладно, сейчас, говорится, разойдемся, разогреемся. И тут такая ситуация. Мой друг знает, что я обычно в обед, бывает там 17 минут, ставлю таймер и все, спать. Мне нужно перезагрузиться, потому что голова болит, уже много информации. Я так тоже научился, у меня 15 минут и все. То есть, не больше 19. Если больше 19, уже башка болит, такая типа. И у нас когда-то в офисе был просто эти пуфики, он принес такой. Я такой, слушай, все, Вадим, я ложусь спать, и 17 минут. Он спокойно сидит, там пишет свои дела, решает. Я просыпаюсь, такой, свежая голова, раз такой, кофеек заварил, все, дальше поехал там смотреть эти мониторы и работаем. И тут говорю, я 17 минут лягу, подремлю, потому что надо мне, что-то подумать, потому что, там январь, надо определяться на этот год, что там делать. Я ложусь такой. И такой, типа, есть такая там методика, знаете, когда с подсознанием, типа, работаешь, ты там спрашиваешь тело, там, условно говоря, там, скажи мне «да», и там должен какой-то там на правой руке дернуться там палец, либо там на ноге, и потом скажи, ты задаешь какой-то вопрос, ответь «нет», и он тебе дергает другой сигнал. И типа получается простая логика «да», «нет», и тело дает тебе ответ. Я ложусь в своей форме опять,
Вадим там сидит за столом спокойно, там в телефоне. Но он же понимал, что надо тихо себя вести. Я ложусь такой, тело, да, нет. Типа рука, ну, правая там дернись, левая. Ну, такой настраиваюсь, лежу, настраиваюсь. Ну, этот вайп ловлю. И такой все, как солдатик лег, лежу. И тут, ну, задаю вопрос. Там типа чуть ли не, боженька, чем мне заниматься дальше в жизни? И слышу, включается у него запись на телефоне. Вадим, слухай, у меня тут овчарка, ну, собака, и он все заблявал. Я знаю, что у тебя тоже есть там, ну, собака. Подкажи, коли ласка. Ну, тоже такой же дальнобой, типа, условно говорит. Подкажи мне, коли ласка, что робить в этой ситуации? Бо заблявал всю хату, я уже подлогу вытираю третий раз, там, что робить? Я такой, боже, это, ну, типа, это тело, блин, это правильный ответ. Вы смеетесь, но это реально так и было. Я этот день, ну, там еще, если где-то в Фейсбуке покопаться, там даже можно точную дату найти. Я такой лежу, и такой, вот представляете, как это такое может произойти? Я лежу, боже, дай мне сигнал. Если это точно так, мне, ну, собаки, надо вернуться к собакам, овчарке. И он заново кричает, Вадим, слухай, это мне собака, короче, есть, он все заблявал тут, что робить? Я такие, раз, и вы, ну, себе не уявляете, я на белорусской мове придумываю текст для поста, как написать у чаті у Фейсбуку, чат там, ну, белорусы Варшавы, что я займаюся кінологіяй, там вяртаюся, у меня есть своя гісторыя, что 5 гадоў занимаюся до гэтага, что у меня есть там навыки, досвед, ось там кошт 50 злотых, я готовы працаваць там бесконечно, трэба выживать. Ну и добра. Вадим все досидел, доглядел, все добренько. Я устаю, кажу, у меня есть пост. Зараз мне не оттягивай мне уваги. Сажусь за ноутбук и пишу. Ведаеце, у колькі я устал? У 2 гадзіны ночи. Я написал пост, что я сощущена, что я занимаюсь собаками, что у меня есть, ну, велькі досвід, что все добро, готовы прийти доказать, и как, ну, люди не сомневались, 50 злотых. Все, выхожу. У 2 ночи иду спать, принимаю заявки, все пишут, всем отказываю, все-таки ложусь. Быццам нешта такое цудоўнае, ну, произошло в житті. Ляжу. Потом, ну, ніхто телефоновать, смс-ки, люди не могут там поверить. А мы шукали кинолога, раз. Ну и пошла эта история. Вмешались высшие силы, Вадим. И Вадим такой, совет и все. Я говорю, Вадим, ты же знаешь, что я, ну, в этой теме разбираюсь. Там, ну, как говорится, надо сначала, чтобы были клиенты, цена не самая важная, покажи, что... Ты подошел как маркетолог до этого всего. Ну, да? как у меня же агенция своя, и, соответственно, что мне еще делать? И Вадим такой, раз. Я говорю, слушай, мне тут надо тему. Он говорит, Сергей, я уже вижу собачий отель. Я говорю, слушай, ты юрист? Сделай мне, ну, какие-то эти там, ну, эти наброски. И он 27 пунктов собрал юридических, которых нужен там для отеля. Чисто вот прям целый список. И мне рассказывают. Я говорю, ты мне рассказывай, пожалуйста, напиши мне файликом. Он прям в Google это таблицы, все это добавил, я такое отложил. И эта тема ушла где-то так на 2 года практически для того, чтобы, ну, там отлежаться. Ну, я поехал работать. И с того момента понеслось. Кстати, вот один из интересных моментов. Я проверял, сколько человек, вот если я ставлю так, что типа там 50 злотых, выезд, не час, там, не прочее, не полчаса, сколько люди тебя готовы держать? Как вы думаете, сколько будут люди тебя держать за 50 злотых и задавать вопросы, тренировки с собакой? Ну, я думаю, часа 2. Не? 2? Ну. 3. 4. 4 часа. И то парень уже говорит, давай, типа, отвезем на остановку, на метро, пускай едет домой. Там, девушка, у меня еще есть вопрос. И чаю наливаю. Я такой, ну сколько нужно отвечать? Ну сколько? Собака уже все. Слухай, а перше заняток. Ёсць такая сярод людзей, безумоўна, якія маюць сабак. Это не вельмі шырокі мем, што трэніруюць на першым спатканні трэніруюць не сабаку, а гаспадароў. Да, так. Так і есть? Ну, ведаешь, когда ты размовляешь на белорусском, сразу отказывать на белорусской хочется. О, класс, ты будешь туда, на запад, на белорусской, а со мной нормально. Так он не гавкает, он даже каркал один раз. Представляешь? Да, я офигел, мы выгуливали собаку, это было, мы занимались, не выгуливали, мы занимались с нашим собакой, и там уже началась весна, и там было у нас на районе дофига ворон. И в этот период они там какие-то суперактивные. Мы такие идем, просто человек берет и... Вот как ты сделал? Вот так с ними общается, я думаю. Ну, у тебя же собака на эти, еще и на ментов реагует, да?
Ну, что-то... Не на ментов, на сигналке. Менты, пожарные, по собачьи кричить ACAB просто, разумеешь, и все. Ну, давай вернемся до твоего питання. Гляді. Люди ўспрымаюць, што калі там вызываюць спецыяліста, што ён прыйдзе, як доктар там даў укол, троечку, і все. І рабіць нічога не трэба. Заплатілі один раз, з грошамі рассталіся, і все добра стала. А калі яны потым пачынаюць разумець, што так это праблема ад нашых паводзінаў, бо як на польскім там ён гучыць behaviorist, да, там па-ангельску там таксама behavior, да, як паводзіны выхавання, то атрымоўваецца такая сітуацыя. Яны пачынаюць разумець, што сабака супакоіўся там праз 15 хвілін, часам часцей так бывае, і потым так это ад нас все залежыць, мы эмоцыі паднімаем. Яны тады потым астатнія там паўгадзіны разумеюць, рэфлексіруюць, што так это ж нашы паводзіны. І калі мы выходзім, ты паказваеш, што ты зрабіў, сабака, вось добра, зараз все нармальна, і перадаеш ім сабаку, каб яны паўтарылі тое самае, што адбываецца? І яны вяртаюцца да сваіх звычак. І ў гэтым выпадку тады атрымоўваецца, што яны Сергей ж казаў не паўтараць клічку, мянушку яго, навошта? Яны ўсё адно і тое. Сабакай не трэба шмат размаўляць, трэба паглядзець, што як ты даў каманду, ён не выконвае, зрабі нейкае дзеянне. Патрэбнае дзеянне ў гэты момант. Не робіш, не атрымоўваеш вынікаў, і не будзе тады расчаравання. Слухай, ты ўвогуле любіш сабак ці не? То есть, вось мне цікава, у цябе ёсць вось гэта любоў, і ўсё ж такі, калі ты вось сюсюкаешся, вось нам, гаспадарам, гэта вельмі мешает. Очень, как будет заминает. Вельмі замінае, тому что ты калі мой хорошкі, тебе надо трэба яго там ругаць ці неяк там больш жорстка. Ты вось мяне заўсёды крытыкуеш, што я недастаткова жорсткі у адносінах са сваім псом. То есть у тебя вось гэтае пачуццё любові, там, заботы. Пасюсюкацца. Я заўсёды гаспадарам кажу, што трэба сюсюкацца сабакай, але калі ініцыятыва павінна была быць ад вас, бо яно стайнае жывотнае, якое патрабуе, каб вы былі галоўныя, яно было ў вас упэўнена, што вы робіце. А калі вы цэлы час сусюкаецеся, даеце каманды, ён не разумее, што гэта каманда, бо ён слухае цэлы час размовы, а потым ён не разумее, это было сюсюканне ці это было каманда. І як адрозніваць? Таму я раблю такія заўвагі, каб паказаць, што Александр, трэба даць каманду, а не і он не разумее, бо ён не разумее нашых слоў, ён разумее гук, ён разумее там інтанацыю, ён разумее там усе эмоцыі з твайго твару, і потым тады пачынае это камплексавана сумяшаць і так это не каманда. А калі ты пытаеш там, я сюсюкаюся з сабакамі ці не? Сюсюкаюся. Але ўсё павінна быць па парадку. А как у тебя першыя твои собаки, як яны у тебе з'явіліся? Я маю на увазе, у тебя ж, напэўна, быў пёс свой. У дзяцінстве, дакладна, мне былі сабакі. Былі сабакі? У мяне не. Мы размаўлялі про гэта, я ўзгадваю, мы з тобой так шмат размаўляем, што я забыўся. У тебя не было ніякіх. І у меня, дарэчы, не было сабак. А што у тебя была за собака? Першая сабака была мне овчарка, трохмесячная. Якая вось Вадим званіў, што прикрывала всю подлогу. Я хацеў бы такого яшчэ раз завесці, і тады была галоўная памылка, тому што там ні да якай кіналогіі не было. Это тое, што першае у мяне было. Я рос адзін у сям'і, і калі я там сустракаўся з братам там у Украіне, каб там правесці лета, это былі самыя лепшыя мінуты майго там ці дні майго жыцця. А тут я прыязджаю у сям'і адзін, з сябрамі, можа так шмат контактаў не мае, ты хочаш, каб у цябе быў нейкі сябар. І тут я кажу: сабака, сабачку. А табе што? І мне тут, я не памятаю, хіба бацька прынёс з службы аўчарку. Даюць мне аўчарку, я з ім займаюся, выгульваю. Але дзіцё тады яшчэ быў малы. І паглядзелі так на мяне, што не такі, як бы захвочаны, што трэба і какахі ты выбіраць, а я такі, мяне это каках там рвало. Але потом яго завезлі да дзеда на лета. Я таксама паехаў, потом пабыў, і яны зрабілі такую штуку, што яны забралі мяне. Вас двоих. Дзед мне добра трэніраваў. Забралі мяне, сабаку пакінулі і сказалі, што ён павінен застацца. І не давалі яму уколаў, гэтых там прышэпак, якія павінны быць там у 3 месяцы і так далей. І атрымалася, што ён праз некаторы час памёр. І мне нічого не казалі.
і ў вёску мяне не вазілі спецыяльна. Ну, для мяне гэта была трагедыя. Для мяне аўчарка, і як што, я заўсёды памятаю яе першую мінушку Джек, і ўсё, для мяне это Патлумаеш мне ласка больш што, то бок перыядычна, па-перша, мы мусім сказаць, што ты, наколькі я разумею, адмовіўся ад ідэі гатэля. Так. Я чуў як меркаванне, што гатэль гэта не лепшае месца, куды можна здаваць сваю сабаку. Таму што могуць і пакусаць, могуць узнікаць нейкая псіхатраўма, якую ты нават прааналізаваць не можаш, дзе гэта адбылося, як гэта адбылося, а ў выніку ты здаў сабаку і пасля ты мусіш праз гэтым працаваць. Ну, зараз вам адкрою такую гісторыю. Да мяне калісьці звярнуўся адзін кінолог, кажа: давай, бабкі, ўсё, там мне цяжкае становішча, там сям'я, трэба карміць, гатэль гэта вось там. Гатэль это колькі па бабкам? Клондайк. Каб базава адчыніць гэты гатэль. Каб адчыніць, то $20,000 трэба, каб гэта было. Ну, каб разумна было. І ён кажа: я працую, ты прыхадзі, будзем працаваць умесце, то. Я такі думаю, я ўжо сам зарабляю грошы, ўсё нармальна, ну, але я разглядаю ідэю, это не значит, што я з галавой туды пайду. А ён мяне заўсёды такі: давай хутчэй, зараз там бабкі, там такія грошы круцяцца, польскі гэты гатэль. Я кажу: добра, давай я на адзін дзень там прыйду, але мне трэба там суразмове гэта прайсці, каб папасць да вас і паглядзець, каб не пусцілі, бо так там не пусцяць унутр. І тут я дамаўлюся з этой жанчынай, яна кажа, што ты ж з такім досведам, на халеру ты да нас хочаш. Я кажу: што грошы зарабіць тоже, там $250 тады было на дзень, можна было зарабіць, калі ў цябе нічога няма. Это дастаткова добрыя грошы не займацца любімай справай. І я пападаю ў гэты гатэль. Па-першае, я кажу: хто-небудзь бачыць, што робіцца там у гатэлі за сценкай рэсепшн? З гаспадароў. Да, так. Калі аддаюць сабаку, ці яны проста аддаюць, і за двері там ніхто не заходзіць. Як забіраюць сабаку, як все, пайшла. Па-першае, запахі. Вой. Сабакі занерваваныя. Каб вы разумелі, гатэль, я не буду называць там імя этого гатэля, але это камера 2:1, ці 1:1 там метр, гіпсакартон, якое-нибудь ложка старое, міска, якую потом забіраюць, да, там моюць, да, там робяць, але сабакі там не ў самым добрым стане знаходзяцца. І там до 80 зроблена такіх памяшканняў, так? І гэта вельмі напружвае сабак, бо было нормально, жыў гаспадаром, тут тебе аддалі. Весь свет лежанка, да? Да, так. І тебе выводзяць до 15 хвілін. 3 раза на день. До 15 хвілін. Ну ты акрэсціна. Так не, людзі, прыкол у тым, што людзі не разумеюць, што адбываецца з сабакай ў гэты момант. Ім сапраўды кажуць, што мы ж вашу сабаку выгульваем там гадзіну, там ці хіба больш, там шпацыры ёсць. Но тое, што я пабачыў там власнымі вачыма, калі ў цябе там 4 супрацоўніка, так, яны быстро павінны ўсё это зрабіць, па 15 хвілін быстренько фоткаюць, адпраўляюць менеджеру. Яна адпраўляе кліентам, што вось, глядзіце, сабака гуляе добра, на фатаграфіях. Па факце жывой, так? Жывы, все добра. Людзі задаволены, няма такой зваротнай сувязі, бо як у мяне сабака была на ператрымцы, то я зваротную сувязь даю увесь час, увесь дзень. Як толькі там можна, паказваюць усе моманты, якія адбываюцца. Гэта ад мяне патрабуе там дастаточна, так дастаткова намаганняў. І ты разумееш, што так увага не адцягваецца, а бяруць там $150 тады, так? І... Это за суткі? За суткі. Там могуць быць і больш, калі дрэсіроўка, то там цана вышэй. Я калі гэта пабачыў, яна кажа: ты хочаш тут ще з намі працаваць, рабіць? І я разумею, што ў мяне такая раздвоенасць внутрі. Я хацеў закрычаць, што... Не! Ну, блин, а ты, як адмовіў, ты сказаў, што, типа, хлопцы, дзяўчаты, гэта так нельга. Ці, вось, просто тут мне цікава, ты вось у вочы можаш сказаць, што, блин, так не робіцца, і ці ты такой: не, гэта не для мяне. Ведаеш, я люблю казаць, калі ёсць в гэтым сэнс нешта змяніць. Казаць тым людзям, што вы рабіце якую там хуйню, гэта нічого добрага не дасць. Я правильно разумею, што то бок бізнес-мадэль, калі з пункту гледжання заробка грошаў, класная. 14 тысяч злотых у дзень. Офігеть. Вось, але... Тос открываем? Не. Ну, ты просто так распавёў. У меня было адчуванне, што ты распавядаеш, вось як людзі у ІВС сидят, у ЦИП, у ІВС. Вось такая ж гісторыя. Магу сказаць, што да мяне часта звярталіся з сабакамі,
каб выправіць паводзіны, бо пакусаны, бо праблемны, бо змянілася стан, давалі пэцітрам, давалі ў гатэлі, і было дастаткова праблем. Я такі разумею, калі мне з гэтым гатэлем займацца, калі мне трэба там па зоопсіхалогіі выпраўляць кучу сітуацый з тымі сабакамі. І тут, як да цябе спецыялісты звяртаюцца, добра, я магу настроіць бізнес, я магу там зрабіць гэты гатэль, магу запусціць гэта. Але на халеру мне это ўсё трэба, я не кайфую тады ўжо атрымоўваецца. Але я вырашыў, што індывідуальная праца, прафесійна, лепей, чым бізнес-гатэлем, каб быў чалавек адказны, можна было б это яму даць, накіраваць, каб ён займаўся. І выбудаваць працэс і назіраць за гэтым. Но не заўсёды прымаць там удзел і набраць спецыялістаў. Бо гэта вельмі шмат часу патрабуе і не ўсім трэба займацца. Трэба займацца адной гісторыяй. І вось я займаюся выпраўленнем тых паводзінаў, якія ёсць. Слухайте, давайте на базовый ўзровень. Мне просто падаецца, што шмат хто з тых людзей, якія зразумела, што размовы людзей сабачнікаў пра сабак это сектанство какое-то самі сабе заўсёды, але гэта і таксама добры клей, калі ты прыходзіш кудысьці і там ёсць сабакі, ці людзі могуць абмяркоўваць дзяцей, ёсць заўсёды базовая тэма. Ці не з'яўляецца гэта нейкім люксусам запрашэння кінолага? Ці не бесімся мы з жыру, тому што там часцяком, там не ведаю, ад генерацыі наших бацькоў, вот была у меня собака, сидела себе на цепи, все было замечательно. Да что вы, вот я поел, дал собачке, все у него все здорово, что вы ему жопу дуете? Патлумач мне, калі ласка, ці гэта неабходна, ці гэта базовый ўзровень взаимодейнічання со сваім питомцам? Скажу так, калі мы хочам ездзіць там на машыне, мы павінны вывучыцца на права, атрымаць веды, атрымаць практыку, каб гэтым рабіць прафесійна і бяспечна, першую чаргу. То ж самае, як у нас мы рыхтуемся да дзяцей, да? Па-нармальнаму мы павінны ісці да людзей спецыялістаў, якія нас да гэта падрыхтуюць. Наколькі я разумею, ёсць жа абавязкова бацькоўскія нейкія курсы. Так. У шпіталях у Польшы гэта ёсць. Кінолаг. Калі ты заводзіш сабаку, ты, па-перша, павінен падрыхтавацца. У меня нават паслуга была, што падрыхтоўка да таго, як вы завядзіце сабаку, ёсць паслуга, што я вас пракансультую, прыеду, там все распавяду. Але я паглядзеў за 3 гады, хіба 2 разы толькі людзі звярнуліся. І разумею, што, добра, можна заставіць, але, not sense. Я ходил, кстати, на семинар «Моя первая собака». Это было очень такое, интересное ощущение. Потом мы ходили к другому кинологу на онлайн. Она нас консультировала, что, как, какая вам больше подойдет, какие у вас требования, как вы хотите. Объясняла там мальчик, девочка, что там будет комфортнее, некомфортнее. И я себя чувствовал, как будто мы реально заводим ребенка в 100%. Вот я такой сижу, вышел, мы вышли с этого зума, я такой говорю: Вероника, есть там у тебя ощущение, что мы как ребенку? Говорит, да, вот мы заходили. После собаки выхование можно детское спокойно заводить. И атрымалася так, что для когось, для людей, да, вот про то, что ты кажешь, там пытание, гэта не стало трендом. Стало. У некоторых людей это тренд. Абавязкова трэба, каб прыйшоў кінолаг. Але праблема ў тым, што пасля гэтага тренду яны нічого не робяць. І навошта тады займацца, каб просто заплацілі грошы. Я потом з запсаваным настроем выходжу, што разумею, што тое, што я мог зрабіць за 2 гадзіны, там першае спатканне, я мог зрабіць і ўсё. Большую частку это выпраўляе і дапамагае. Калі чалавек потом есть праблемы не робіць, яны ж не разумеюць, што як была адна жанчына. Я выхавала 5 собак, вы тут рассказываете, у меня все добро, все нормально. Я кажу, а какие-то были собаки? Спокойно было, не было у вас проблем. А тут есть собаки проблемы. Она грызе детей, она грызе там буток и все. Я кажу, трэба, займаться. Она, а вось у меня, я таки, добра, про это размова про 5 собак. Але у вас не было таких, проблем, пошанцевала. А як і проблемы есть, які, у грызе, як прокусите руку, тем, щось яшчэ, что ты будете робить? И история про 5 собак скончится одразу. Блин. Вот у меня, кстати, про проблемных. С моим сейчас что-то... Не, слушай, а как ты реагируешь на критику? На кон того, что это серьезно, это не базовая потреба, что это уже для тех, у кого все нормалево. Это, мне подается, что таким чином, когда реагировали на психотерапевта, что вы себе придумываете какое-то, это, нефиг робить. Скажу тобі так. Власне, безумовно, это твоя обесценка, это некорректно. Моя аналітика. Просто моя аналітика. Даже нават не моё меркаванне. Людзі, калі заводзяць сабаку, у большую частку яны звяртаюцца да кінолага. У якіх выпадках? Калі все херово. Когда есть проблемы, конечно. Калі мы разумеем, што праблемы можна
прадугледзець, што яны абавязковыя будуць і трэба не вызываць сцюардэсу ў самалёце, каб яна паказала, як маску адзяваць, з якой стороны вылетае, калі самалёт ляціць там ужо ў піке, да? Трэба для гэтага меры бяспекі праводзяцца. Але мы адносімся так да бяспекі не толькі там сабакамі, там у іншых абласцях, што навошта, потом будзе праблема, будзем разбірацца, сапсуецца сціральная машына, пральная машына, потом будзем разбірацца. І так вот такі вот частка культурнага такого наследства этого кода, якую трэба мяняць. Людзі, якія разумеюць, завялі сабаку сразу да кінолага, все трэба рабіць добра, знаем, все нормально, я не хочу плаціць 2 разы. Это эканамічна выгадна вызваць спецыяліста, атрымоўваць адразу веды, каб потом не быць 10 раз. Я даю свой нумар тэлефона, каб людзі былі. Я правильно разумею, што вот, умоўна кажучы, калі ты выклікаеш там цябе ці твоих калегаў, калі сабаку там 3-6 месяцаў, і калі ты пасля там не ведаю до 4гадовага пса выклікаеш, гэта розная как бы левел складанасці. Так, бо пасля 2 гадоў потым цяжэй працаваць, бо нервная сістэма сабакі, звычкі, яны так укараняюцца, што потым цяжка гэта выбудоўваць. І людзі тут губляюць это цярпенне, каб потым гэта ўсё перастроіць. Бо 4 гады жылі, ён лае там, ідзем ўжо так, узялі, паднялі, сабаку перанеслі і ўсё з гэтым. І тут павінна быць такое, калі ёсць праблема, ці гатовыя людзі вырашаць эту праблему, то трэба сістэмны падход, і часамі у 4гадовым узросце это павінна быць, амаль бывае 2 месяцы займае працы. Самы не ведаю складаны кейс твой за апошні год. Просто я разумею, што там у нас вся гэта гісторыя таксама рэалізацыя нашай трывожнасці. У нас з'явілася сабака, у выпадку маёй сям'і как бы у нас не было сабаку. Мы не вельмі ведаем до конца, як яго можна карэктаваць. Мы запрасілі, але збольшага сабака как бы норм. Што сапраўды вот хардкорнае ты переживаў? Хардкорная, магу так распавесці, што кожны раз гэта агрэсія такая, як некалькі прыкладаў магу такіх коротка. Учора аўчарка была, да? Яго прывезлі там з США, сабака прыляцеў 12 гадзін, быў у этой будцы непонятнай. Яго там выпусцілі, завялі ў дома, ён 3 месяцы прасядзеў, ён дом нікого не пускае. Чалавек кажа, я толькі працую, ён А ён ахоўвае перыметр, так? А ён ахоўвае перыметр. Я наше было першае спаканне там 2 недзелі, там 2 тыдні таму, я прыходжу, і я вижу, як ён раскрывае пастку на максімальна, паднімае сківіцы, хоча мяне угрызць, і ён цягне яго, пытаецца, каб утрымаць, каб ён мяне не пакусаў. Я такі стаю, я уже готовы руку аддаць. Реально, я спакойна магу даць, каб сабака мяне угрыз, потым я разбяруся, ухаплю яго за ашэйнік і разбяромся, бо некалькі такіх уже шамаў хапае. Ён его трымае, ён у агрэсіі не разумее, што это свайго гаспадар, ён кусае яго, рве яму майку. Пазнаёміліся, да? Я такі, яшчэ трэба ўсё па-англійску патлумачыць яму зараз, такі споку, стаю, не звяртаю увагі, кажу яму, leash up, pull up, ён падымае павадок, все, зазірае, успакаиваецца. Сабака реально вельмі хутка, там за хвіліну супакойваецца. Это ж суперразумная сабака, так? Так. Чарка в этих рейтингах, они заўсёды 10 там... Але у него есть травма, есть проблемы, не просто там дрессировка, либо выправить мне агрессию. Я таки стою, штаны как раз одеваю широкие, как, мало ли что, как Фаберже не пострадали, разумеешь, да? Блин, я вчера читал, что игроку Ариса там вот за Фаберже, собственно, на Кипре пошел выгуливать собаку. Была конфликтная собака, он полез разминать их, и в вынику у него рваные раны. Твоя история, бывает такое? Это может быть наступная история про корги, які мог зрабіць мяне. Корги такі, так... Подкаст 18+ становится в этот момент. Корги спрабаваў зрабіць еўнухам. Добра, што есть сын. Окей, скажи мне, як вы как-то залатвалі ситуацию с овчаркой? Глядзі, перша трэба супакоіць сабаку, і каб стан уласніка ён быў нармальны, а ён перажывае, ён ведае, што ён бросіцца на ўсіх, ён 3 месяцы жыве у Польшу, пераехаў, і за 3 месяцы збудаваліся свае пункты гледжання о том, што халеру, вы мне тут прывялі кінолага. І кінолага шукаў не ён. Дзяўчына шукала яму кінолага, яна выбірала там... Ты займаўся аўчаркам, ягоным гаспадаром. Так. І потым яшчэ адпісваў дзяўчыне, што трэба рабіць так, такая дапамога. Гэта псіхатэрапеўту, гэта кінолог. Так. І проста некалькі хвілін мы пачалі рабіць занятак, робім, там я хожу па хаце, і кожны раз ён зрываецца, я разумею, што зараз ён мяне
просто парве. А калісьці там у дзеда яшчэ быў там аўчарка, які там 6гадовы мяне пракусіў. Я хацеў з ім пазнаёміцца, прынёс яму яды, ніхто там не бачыў, я прынашу. І потым такі прасовую руку, каб яго пагладзіць, і ён мяне шмяк пракусіў, короче, куртку, руку, я все такі прыходжу домой, только собаку не страляйте. Ну, маё жаданне было пазнаёміцца з сабакай, каб ён да мяне точно так же адносіўся, як да маёй маці, бо яна таксама там прыехала і знайшла з ім контакт. І тут я то самае думаю, як-то я прыйшоў, каб і не дасягнуць каких-то вынікаў. І мы ходзім, і ён праходзіць уже праз там 30 минут обак мяне, так спакойненько, все вакол ходзіць, і ён пераключае его увагу на сябе, все добра. Я кажу, наступны занятак трэба зрабіць, але каб ты трэніраваўся, трэба відэа. І ён мне ўжо піша, бо ён на нервах, стане такім, што сабака не выходзіць. Як аказалася, у яго дзень народзінаў, як Тэлеграм паведаміў быў учорай. А аказалася, што некалькі дзён таму. Ну, я добра, некаторы там малы сюрпрыз прыгатаваў для яго, прыйшоў, на англійскім прыдумаў, што яму там сказаць, распавесці, павіншаваць. Прыхожу, і зноў сабака. Я гатовы, у мяне ў руках павадок, каб ён мог укусіць уже не за руку, а за павадок. Такі добра гляжу, знаю это сабаку. І ён пачынае брасацца, той уже робіць правільныя дзеянні, все добра, супакойваецца максімальна быстра і нават лёг. Гэта азначае, што сабака максімальна быстра заспакоена, все добра. Я кажу, я зараз прайду да цябе мяшканне, пройду пару раз і паглядзім. Калі што, мы зробім 5 паўтораў, потым выходзім на вуліцу. І ён такі, ты ўпэўнены, типа? Я такой, що? Мы праходзім. Я кажу, 2 разы прайшоў, кажу, выходзім. Он такі, ты ўпэўнены? Я кажу, я ўпэўнены. Выходзім. Я выходжу. Я кажу, я першы, ты за мной. Ну, добра. І ахраннік кажа, гэты пёс за 3 месяца, ён хіба тут всех перагрызе. На халеру, типа, его выводить. И мы выходим на улицу, и вы бы видели, и он как малое дитя пытался, як он все равно света это белое не бачу, и он все нюхал, все дрэвы, каждые кустики, это все. Он выходил, я стоял обок, меньше за метр. Здымаў это на відэо, каб паказаць там яго дзяўчыне, што все нормально, і он сам не можа паверыць, он unbelievable, я кажу, дакладна, ёлкі-маталкі. Пачакай, а як яны жылі? То бок сабака, сал сабака-то куды, калі яны его вывесці на подворак? Там есть огрудок тогда, так по-польску. Подворак, типа балкон першага этажа. І он выходзіў там і ў клетцы сядзеў. І людзі маглі да яго прыйсці, калі сабака сеў у клетцы, накрыты полностью адзеялам. Ну, это же, а колькі важыць собака? Там овчарка, больше 35 килограмм было. Окей, про коргі Евнуха распавядзі мне. Добра, там за овчаркой разобраліся, собака гуляю, все нормально, типа, dreams come true, все добра, спомнілася пожаданне на дзень народзінаў, зараз толькі трэба паўтараць і рабіць, і іншыя дзеянні. Коргі. Коргі таксама овчарка. Казалось, это сайт, які я даведаўся, што это она з той же самой групы. Так. Не трэба так просто адносіцца да сабакі, нават да шпіца, бо это сторожевая собака. Коргі — это овчарка лоурайдер. Ну што, коргі? Мяне заўсёды пугае, калі людзі кажуць, вы знаете, вы 5-й кінолог, мы там ці 6-й, ці 7-й, я такі, добра, я такі, узровень складанасці разумею, што ці немагчыма. Но я бы хотел знать, что при этом людей, які вкладываются так, каб все ж таки, з гэтым собакам разобраться. Потому что, там у меня собака просто, якого я могу поднять, это кабачок на 5 килограммов. Але калі люди 5-6 кинолога для корги, мне подается это здорово. Просто Сергей говорит, у тебя просто кинолога нормально. И что там с корги? Наступная гісторыя, дарэчы, можа быць про ротвейлера, якого хотели усыпіць, таксама быў 5-й ці 6-й кінолог. І людзі да апошняга змагаліся, каб зімалі это пазней. І вось глядзіце, прыхожу да коргі, бачу гісторыю, і часамі людзі кажуць так, ты як прыходзіш, глядзіш такі холодны позірк, і ты глядзіш, як быта наводзішся, заўсёды не выпускаеш свайго там позірку людзей. Я кажу, так я ўвесь час сачу за паводзінамі сабакі. Нават калі мы там размаўляем, я заўсёды там паўвока дзесьці на сабаку. І тут коргі кажа, ён баіцца, каб яго дапускалі рукі, не можна паднесці рукі да яго, бо ён адразу кусае, людзі паказваюць, у нас там шрамы везде, все пакусаныя. Я такі, так, трэба знайсці праблему, што адбылося. Праблему толькі пачалі расказваць, як было на самой справе, праз гадзіну. Дагэтуль дзяўчына не давала слова свайму мужу, каб ён нешта распавёў.
эмоцый задуже. Як можа быць такая сітуацыя, каб сабака добра сябе адчуваў, калі хтосьці эмацыянуе, там яны могуць там сварыцца, розныя сітуацыі бываюць, але сабака все это адчувае. Што вы думаеце? Я потом кажу, давайте так, кансультацыя, і я готовы да вас працаваць, але калі мы... Але ее уберите. Ну, ты ж к тому клонишь, что она оверперформила по эмоциям? Правильно заўважыў, што я сказаў, што калі хочаце, то павінны гэтыя эмоцыі всю эту халеру прыбраць. А чалавек не можа ўставіць слова. Я кажу, да нахуя, такая ситуация нужна. Я ж пришел выправляться, а не вам казаць, ой, зайчики мои, знаете, я вам не могу сказать. Я кажу, будьте хуйня, нас сапраўды. І ведаеце, часамі трэба людзям праўду ў вочы казаць рэзка, канкрэтна. Я ведаю, што можа не падабацца, але мне да звезды, бо мне приглашаюць як прафесіянала. А тебе скажешь, что тебя выгоняли? Ты кажешь, что проблема в вас? У вас собака, но... Не выгоняли. Я дакладна просто аб'ясняў нармальна, акуратна і пытаўся з іншых там бокаў падысці. Крыўдуюць? Крыўдуюць? Ну так. Я кажу адразу, што я буду казаць некаторыя рэчы, якія могуць вам не падабацца, але гэта будзе так, каб паправіць сабаку. Сабаку любіце? Да, мы яго абажаем, мы там все остальное, там, мы так яго любім. І пиздзім потом па начах, знаеш, за тое, што он там зробіў. Так бывае. Але яны гэта не кажуць, але гэта відаць, як паднімаецца інтанацыя, якія там рухі. І тут такая сітуацыя, што я кажу, будзе это просто пари. Вы займаецесь, я дапамагаю, але потым, як удалённа, вы павінны даваць зваротную сувязь. Я не знаю, што адбылося ў сям'і, але хлопец взяў на сябе такую адказнасць, і за 4 месяцы ён эту сабаку паправіў. За 4 месяца адкладнай працы. Я настолькі быў здзіўлены, што яны нават свае адносіны уладкавалі, бо там реально, казалось бы, што будзе развал сям'і. Вот я так это асэнсаваў. Все праз сабаку, так? Все так, реально. І ён узяўся за працу, все папрацаваў. Я вельмі ім захапляюся, бо ён сам па сябе такі спакойны, але ён без такіх рэзкіх рухаў, прыняццяў рашэнняў, і ён канкрэтна расцягнуў это ўсё па часе, все это уладкаваў, зрабіў. Я вельмі ім ганаруся, што ён меў моцы і Проблема была какая? Что, наколькі я разумею, что эта властителька как-то уласница, она занадто эмоцыянавала, і ад гэтага как бы рэагавала сабака. Сабака быў неўпэўнены ў сваіх гаспадарах. Калі былі ў ветэрынара, маленькі, мой пёсенькі, все его там на руках таскалі, все остальное. Калі прыйшлі да ветэрынара, дзяўчына зрабіла так, адкрыла яму паску і сабака такі, я вам больше не давяраю. Аднаго раза было, дастаткова. І ўсё. І ён перастаў ім давяраць. Ветэрынарыя — гэта запахі, гэта людзі, гэта там звукі, ўсё іншае. І ён перастаў ад таго ім давяраць. Ён кусае, і 4 месяцы панадобілася, каб эти рэфлексы восстановить, вярнуць да нармальнага. То бок гэты хлопец, на практыцы, чым гэты хлопец займаўся? Ён кожны дзень з ім працаваў, каб паціхам нават даваў ему перчаткі там для бяспекі, каб ён мог яго гладзіць, датыкацца і паказваць, што ўсё добра, ўсё нармальна. Сваімі паводзінамі яшчэ працаваць у сям'і трэба было, каб выстраіць это ўсё. Я кажу, што гэта пример, это hard-level працы. Окей, Ротвейлер. Ротвейлер. Людзі прысылаюць, кажуць, што ў нас такая там масакра, выходзім на вуліцу, там мат через мат ему там нахер, сюда, туда. Таких эмоциях ротвейлер, пастушья собака, собака-охотник, пастушья охотничья собака. Я кажу, там порядку не будет, покуль у нас не назначена сустрэча, то я вам дам парады, то, что вы мне прислали, каб вы могли уже нешта попрацаваць и дать зворотную сувязь. Еще нават даже не заплатили, но я кажу, каб не гублять часу, и бяспека. И они кажут, мы выводим наморднику, мы боимся, потому что люди до нас не могут прийти, и он усіх загрызе. І тут я прыходжу, няма дзяўчынак, она куда-то з'ехала, і тут такі хлопец, такі, у разы 2-2,5 больш за мяне, сябрам, выходзім, сябр дзесьці там з тылу трымаецца, кажа, пакеты там, это смачкі. Мы выходзім, я праз паўгадзіны гляжу на паводзіны сабакі, кажу, пашлі да торгового цэнтра. Прайшліся, рэакцыя на людзей, пераключаем его увагу, глядзім. Я кажу, давай здымем наморднік. Ён такі, ты упэўнены? Я кажу, дай мне павадок. Я сам возьму. Я, як заўсёды, шырокія штаніны, па бярже на месяц, думаю, надо защиту эту купіць для сябе. Думаю, ладно. Ідзем. Усё разлік на свае сілы. Трымаю эту собаку, нормально, кажу, иди гуляй.
Он каже, там собака ідзе, зараз не будзе праблем. Я кажу, добра, але мне ланцуг у руцэ, я кантралюю. Калі што, падыйду блізка, ці буду сваім целам закрываць, не праблема. Але калі ты робіш резкую рэакцыю, сабака в гэты момант не будзе цябе так кусаць, он зарэагуе, каб бяспеку сваю там зберагчы. І мы праходзім, сябар такі, бля, знаете, как это мой, да, этот, бля. І я такі хожу, ну, хіба будзе добрая справа. І паказваю, што як трэба рабіць. А яны ў захапленні, у іх в гэты момант інфармацыя не ўспрымаецца ўвогуле. Яны ходзяць, гаспадар, то все зараз поправим. Не, ну ты этот, я тебе як чалавек так само на гэты фокусы глядзеў у тваім выкананні. Ну гэта так і ёсць, што ты глядзіш, о, мне Netflix показал. Ну сур'ёзна, там ж сабака, ну ты описываешь собаку як какой-то, па-першае, мне падаецца вот так, як ты описываешь собак, што гэта, ну, яны вышэй, чым мы насамрэч, потому што яны супер лагічныя. Абсолютно. Яны супер запраграмаваны. Чалавек ён сваім хаосам, вось ён непрадказальны. А гэта, ну, і ну, трохі ў сторону адыдзем. Самая галоўная праблема, ведаеце якую, што сабакі жывуць тут і зараз. А чалавек, ён жыве, як было вот астатні момант. Ён выходзіць на вуліцу, ён чакае, што будзе нейкая жопа. Зараз ён, хіба мы праходзім, яна загрызе гэтага, ці там з догам было, бля, ён хіба парве всех людзей. І, ну, типа, дзяўчына паварачваецца, кажа, я ў лагеры вообще там. Типа, ну, типа, ну, а я не бачу, там іду, главное, каб забяспечыць, што каб нічого не адбылося. І людзі ідуць, яны такі, бля, вот это вот, бля, значит, пачынаецца. Я кажу, ну штось такого, ну переключайце увагу, кантралюйце, у вас жа есть, ну все, і вы ж павінны трымаць сваю цэль галоўную ў галаве і імкнуцца да гэтага. А яны выходзяць, і ў іх заўсёды жопа, ўсё, масакра, зараз выйдзе, усіх пагрызе. І з тым ротвейлерам прыйшлі мы домой. Ён кажа свайму сябру, бяры тапкі. Ён кажа, я не буду браць, ён уже кідаецца да мяне, як я нешта там раблю. А ў яго триггер, дверь, тапкі, все, што, ну, ён же ахоўнік этой тэрыторыі. А гаспадары не давалі пэўных сігналаў, каб гэта ўсё адбылося. І што вы думаеце? Ну, гаспадар кажа свайму сябру, сябер павінен выконваць, ты ж лепшы сябар, не шкода, так. Тут у кінолага Фаберже, у сябра Фаберже, ну, разбяруцца. Ён бярэ тапкі спакойна, я кажу, ты открываешь, зачиняешь дверь, ну, приходишь, витаешься, ты трымаешь его за руку, повторяешь что несколько. Мы так 7 разов это все проигрывали. Собака таки, да уже заходь, ну типа, бери тапки уже не раз. Он говорит, я говорю, иди садись. Он присел, он говорит, что без намордника? Я такой, без намордника. Сидим. И что вы думаете? Вечером, ну, вечеры пошли гулять. Собака нават не падышоў, одевается на улицу, каже, я спать. Не пайшоў. І што атрымоўваецца? У гэтай сітуацыі можна зрабіць такі добры вынік, што сабака нормально не выгульваецца, не траціць сваю энергію, ён не канцэнтрацыю сваёй увагі всю выплёскваў дома, бо яму не ўдзялялі пэўны час. Як толькі мы пазаймаліся 2 гадзіны, потым нічого, яны ўсё зразумелі, нічого не было патрэбна. І ўсё. Ты казаў, што гэты ротвейлер хацелі ўсыпляць? Да, бо ён пагрыз людзей, ён пагрыз за твар дзяўчыну, і было некалькі выпадкаў. Слухай, а патлумач мне, чаму я не люблю абагульняць, але вось у мой канкрэтны выпадак, калі мы гуляем, мы шпацыруем, і вось калі мы бачым дзяўчыну з Украіны з маленькім шпіцом, я зноў-такі не абагульняю, но просто канкрэтныя выпадкі. Шпіцы, там нейкія вось маленькія жывёлы, ну мой ідзе да яго тусоваться и просто на его одразу вау. И мне так прикольно становится за моего малого, потому что он с наилепшими намерами. А вось у таких дзяўчын, ну, я не ведаю, там их это апероль, ну, кстати, у шпиц апероль зовут. И у яго сябр Юпі, и яны просто, блин... 2 напоя, да? Ну так, и яны вось заўсёды, я не ведаю, мне так... крыўдна становіцца, што, блин, ну, гэта ж не просто так яны на самую добрую собаку в мире вось так сябе паводзяць. Гэта ж таксама нейкія траўмы, ці не? Ну, гэта просто... нават не траўма, это траўма того, што не займаюцца выхаваннем сабакі. І траўма тое, што, ведаеце, як фетиш беруць, заводзяць эту сабаку, як калісьці былі эти французы, іх вывели, каралева завела француза, усе пры двары заводзяць французаў. Каралева завела шпіца, усе заводзяць шпіцоў. З'явіліся дзесьці коргі, там, тады было там сіліконавыя даліні, да, і хто там паказваў, што і там вся даліна ў гэтых коргі. Але людзі заводзяць, таму што гэта тренд. Як айфоны, трэба купляць айфоны, езджу там на метро, покупляю айфон, і людзі не разумеюць сутнасці, што это собака, это живая істота, у якой свая там, ну,
сістэма, яна таксама працуе нервовая сістэма, як у нас, і яны не даюць яму правильно настроіць эту сістэму. Бо сабака, калі не разумее, што вы дарослыя, то ён становіцца дарослым у сям'і і паводзіць сябе як такі узрослы дзецко, да? Дзіцё. І ён узяў кіраванне на сябе. Ён не знае, што такое спыняцца, ён не знае, што такое спакойна сябе паводзіць. Ён да ўсіх чапляецца, тому што ён не траціў да гэтага энергію, не ведае, як узаемадзейнічаць. Не было гэта, па суці, сацыялізацыі. І што ён робіць? Ён выходзіць адразу. Парішаем, я тут галоўны. А гэта правда, што маленькія сабакі не разумеюць свайго памеру? Так. Ну, то бок, што шпіц реально думае, што ён шпіц, ён шпіц. Так вось, мяне просто так здзіўляе, што вось гэтыя дзяўчыны паназаводзяць вось гэтых маленькіх сабачак, і яны просто, мне здаецца, пужаюцца. Гэта як забаўка, ніхто не займаецца выхаваннем, і нават вы бачылі старыя бабулькі, якія там ходзяць, яна да ўсіх цяўкае, гаўкае, але шмат ёсць добрых прыкладаў, калі наоборот сабака добра выхаваны, але ёсць розніца. У памяці ў сабак сколькі там? 6, 7, 9. У кожнага нараджаецца з сваёй нервовай сістэмай, якую трэба ведаць і правильно выбіраць малого цуценя. А як людзі выбіраюць? О, гэты вясёлы, ён да мяне падбяжаў. Самага актыўнага, самага складанага ў выхаванні. На табе. Яны бяруць, бо ты прикольны, і потым з ім, гэтым бесам, не знаеш, да якого бацюшкі ўжо ісці. Слухай, ты сказаў пра тренд. Я без таго, што я ў дзяцінстве там быў сабачнікам, не быў, але я разумею пэўныя тренды. Я памятаю, як сталі звышпапулярнымі коргі. Я памятаю, может быть, і ты памятаеш, рекламу Чапіо. И такая сеттер, это, по-моему, такие... Ирландский сеттер. Да, ирландский сеттер. Супер стало популярно. Памятаю, як стали популярными корги. Памятаю, як стали популярными шпицы. Які зараз тренд? Все пуделинное. Все пуделинное. Мальтипу, какапу. Вот эти вот все супер пуделинное, мне кажется. Еще, калі памяціце, былі некалькі там пастоў, там працяглы час пра пёс-патрон. Да, это Джек Рассел Терьер. Сколько их привезли? Гадоўшчыкі там все были задоволены. Самое цікавае, што наколькі я разумею, што было две хвалі, тому што в фільме «Маска» з Джимом Керри здымаўся не пёс-патрон, а как его, Джек Рассел Терьер. Джек Рассел. Ось он тады. Ёсць яшчэ такі тренд на доберманаў. Помните? Глюкоза доберман. А яшчэ сериал «Рекс» австрийскі в нашем детстве. И тогда все стали любить овчарок. Почему Мухтар тогда не работал? Потому что Рекс занимался ранее Мухтаром. Мухтар, мне подается, это реализация, копия. Адаптировали. Что еще с трендов такое? 101 далматинец. Не, я далматинцев мало. Был один момент, калі реально было, тогда еще помню в Беларуси, далматинцев шмат. Слушай, объясни, почему вообще сейчас настолько модно стало заводить собаку? Потому что люди боятся заводить детей? Опять же, моё назіранне, да? Вот сколько з людьми працую, для когось собака это тое, як член сям'і. Это такі, як чалавек успрымаецца, дае такія же стаўленыя адносіны, правіла, культура, все павінна быць. Но часамі людзі заводзяць і сорамна бачыць, калі чалавек не разумее, што ён свае эмоцыі укладвае. Прыклад зараз прывяду, есть цікавая гісторыя. Давай. Я якраз для вас оставіць. Завялі сабаку, і ўсе эмоцыі жонка дае на сабаку, сабака іх атрымоўвае, не спраўляецца з імі, ён дурэе, ён пачынае там везде лазіць, драпаць, на ўсіх кідацца, бо ён не сацыялізаваны, нічого там. Другая сустрэча, я кажу, трэба да сабакі даваць сігнал. Муж кажа, сабака не моя, твоя, ты завяла, ты адказвай. Людзі даволі-такі дарослыя. Яна кажа, Сергей, вот вы, это перакладванне адказнасці заўсёды, што я не хочу выхоўваць, я не хочу наказваць, бо сабака, як вы памятаеце, да, правілы, яны павінны быць, бо это спакой дае. Спакой дае, значит, што ўсё будзе бяспечна, безопасно. Безопасно, значит, ты галоўны, ты адказваеш. Сабака патрабуе сістэмы, так? Я табе давяраю, так. Пабачыў, што, сітуацыя гамно, трэба браць кіраванне на сябе, і все, і панеслася. І тут это пудзель, малы. Ён у сям'і самы галоўны. На ўсіх бросает, на ўсіх кідаецца. Мужик сядзіць, айкас, курыць, кажа, я уже ні халеры не ведаю, мне уже все одно. Яна кажа, Сергей. Я кажу, ведаеце галоўная праблема, што
вы не устанавливаете гэтае правіла, вы не даёце яму гэтых сігналаў, каб ён ведаў, што можна, што забаронена, што не, што да. І па-другое, ёсць такія моманты, дарослым людзям нават, дарэчы, кажу, што вы паміж сабой паразмаўляйце. Муж кажа, вы яго баіцеся, вы адходзіце ад яго, вы нават паміж сабой не размаўляеце, а гэта рэальна важна. Сабака павінен видзець лад у сям'і. Калі гэтага няма, і людзі там паміж сабой сваряцца, ці ёсць нейкія моманты, сабака не будзе слухаць нікога. І гэта будуць праблемы. Та на халеру тая зоопсіхалогія, калі праблема пачынаецца на ўзроўні людзей. Я тады прямо кажу, што ёсць праблема, што дагаварыцеся паміж сабой, бо сабака это ўсё бачыць. І тут мужик такі пабачыў, што ёсць свая гвардыя мужская, і ён такі кажа: ты за мной паразмаўляй, такое. І она: Але гэта не дапамагло. Дапамагло тое, што я ўзяў сабаку, взяў сабе на ператрымку, і ён сапсаваў мне кавёр. Ён так сапсаваў, бо ён эмоцыі свае не ведае, як ператвараць нармальна, заспакаивацца. Я выходжу на камеры, гляжу, што як там сабака себе паводзіць. Толькі ён прыйшоў, пабачыў, выйшаў, все, не заспакойваецца. І я потом выразаў такі кавалак і званю і кажу: вось відэа, вось фото. І яна такая: я вам павінна за кавёр, сколькі скажыце. Я кажу: ведаеце, просто дзень працы маёй, рэчы ўсе мои скласці, вынесці, потом обратно, людзей папрасіць, каб гэты кавёр закінуць, там шкафы перанесці. Я кажу: это не стоит нават сколькі каштуе кавёр. А што рабіць? Я кажу: займіцеся, калі ласка, сабакай. Для мяне самая лепшая адушына быў, каб вы займаецеся сабакай. Праз 2 дні відэа атрымоўваю. Пы-пы-пы-пы-пы-пы-пы-пы. Думаю. Прысаромеў, карацей. Дываном. І ведаеце што? Я ўсё больш разумею, што але гэта мае такі короткатэрміновы или кароткатэрміновы момант уздзеяння, што некаторыя людзі патрабуюць, каб такая піздзюленка была узвыш. Бо яны самі сабой не могуць дамовіцца, каб хтосьці ў сям'і, бо яны ўжо это як фонам, да? Муж там шуміць, як той тэлевізор, і ўжо фон ідзе. А хтосьці прыйшоў са стороны: так, узялі сябе ў рукі, каб сабаку нормально выхавалі, заўтра прыйду праверу. І часамі рэальна людзі хацяць так, каб ты прыйшоў такі нахнагель, мах, пух-пух, понимаешь? Так само, як гісторыя з... па-першае, што ва ўсіх розная нервовая сістэма, усе людзі розныя, сем'і розныя. І тое самае, як некаторым патрэбны трэнер не дзеля таго, што яны там навучацца дакладна прысядаць, я не ведаю, ці рабіць гэту становую цягу. Ім патрэбна, каб хтосьці наглядаў за імі, каб нехта даваў гэту піздзюліну і матываваў. І ведаеце што? Я доўга пра гэта разважаў і прыйшоў да выніку, што я не буду хадзіць людзей і пінаць і даваць ім тых піздюлей. Я кажу просто дастаткова проста і прама, што ёсць праблема ў гэтым. Хацеце вырашаць, хацеце не. Я вас за вашыя грошы не заставляю любіць вашу сабаку і выпраўляць этой праблемы. Моя справа простая. Як вы хацеце, я маю цярпенне, я маю шмат часу, я гатовы дапамагаць, але павінна быць зваротная сувязь, і вы самі павінны навучыцца зразумець, што вы робіце і што атрымоўваецца. Але я вам даю парады і даю заўсёды падтрымку, я заўсёды з вамі на сувязі, каб вы маглі выправіцца. Толькі, як у царкве і касцёле, міласць і цярплівасць, і wszystko. Слухай, я хацеў задаць пытанне наконт, зноў ж такі, вось старай гвардіі. У нас сидзела сабака на ланцугу, у там будцы, все было нармалёва. Зараз зразумела, што ў часы, калі мы замаўляем там, не ведаю, сабакам как это называецца, адмысловыя карма і гэтак далей, што сабакі спяць дзе хочуць, как бы гэта глядзіцца дзікунскі. Але што гэта за звычка і наколькі гэта адэкватна ў дачыненні да сабакі, калі яна прывязана сядзіць? Калі прывязана сядзіць у будцы ці там... У будцы, да. Вось гэта, для меня это такой архаізм уже дзікунскі. У меня как бы і сабака 5 кілаграм. Ці гэта ок агулам? Ведаеш, калі ты прыязджаеш у частны дом, ты заўсёды бачыш каля забора такую дарогу, вытаптаную, разорваную. Сабака не научаны, не траціць энергію. Ён сваё жыццё пазнаў як? Просто прыйшоў на ланцужок і на ўсё жыццё. Ён не траціць энергію, ён не адукоўваецца, не абразоўваецца. Ён тое, з чым займаецца, ён так успрымае свой свет. І для яго стварылі такое асяроддзе, у яго зацыклены мозг, і ён і агрэсіўны, ён лае, ён пытаецца размаўляць з усімі. Яму нехто адказ там, і ён, і все, і вся вёска. У іх няма камунікацыі. І вось адзін з тых прыкладаў, которые я расказваў там на пачатку, што за 50 злотых там 4 гадзіны гатовы былі трымаць і больш, да? То кажу, сабака, нават калі у вас частны дом, павінна з вамі гуляць і павінны быць заняткі.
І павінна быць цікава. І сцежкі трэба мяняць хаця бы 2 разы на тыдзень. Яна не мяняе, сядзіць на ланцугу. Это все, это як дзіця пасадзіць на ланцуг і не выпускаць. Ну, там шмат праблемаў будзе. І як мы сядзім і за граніцу нас не выпускай, і пастаянна там піхае одну і тую ж самую ідэалогію, конечно, мы будзем думаць, што там за граніцай не абы што адбылося. Хотели, чтобы подкаст был про собак. Нет, это не мы. Тут просто прыклады, каб вы, і гледачы маглі разумець, там слухачы маглі разумець, Мне што... просто падавалася, што гэта гісторыя пра тое, што я пасажу яго на ланцуг, ён будзе мяне бараніць, і праз тое, што на кароткім ланцугу ён будзе злы і якасна будзе ворагаў, якія прыйшлі на мой перыметр, не ведаю, есці там. У яго будзе 2 рэфлекса. Выйшаў хазяін, даў паесць, прыйшоў хазяін, я пагаўкаў, парадаваўся, прыйшоў хазяін, і все, і маё жыццё, я не трачу сваю энергію, агрэсіўны злы, гаўкаю, пытаюся размаўляць з гэтым сусветам праз лай і ўсё астатняе. А ён, калі прыйдзе чалавек, ён пагаўкае, я у такі момант магу ўвайсці во двор, і сабака мне нічого не зробіць. Таму што ён выканаў сваю праграму ўжо, так? Ведаеце, на платах пішуць «злы пес». У такіх выпадках надо пісаць не злы пес. Я колькі разоў такі задумаўся, да, што там сапраўды, я не буду там крыўдзіць ці казаць нешта матам такого, але невыхаваны владелец, да? І ў гэтым праблема, што не надо пісаць, што у вас злы там пес, што можа там навучаны сабака на ахрану тэрыторыі. І ўсё, гэта будзе дастаткова. І тады у чалавека будзе больш разумення. А то злы пес, так на машину можна так наклеіць злы пес, што гэта. Быў такі прикол, што злы пес і кані Корса абняслі хату каля Варшавы. Бо все добрые, все друзья, все заходят, все гладят, все ласкают. Собака не научены. Обнесли хату при собаке. Слушай, я хотел тебя про хозяев спросить, да? Про то, что хозяева похожи на собак, собаки похожи на хозяев. А можешь описать, насколько Фуджи похож на Никиту и насколько Пади похож на меня? Давай только честно, вот прям. Это платная консультация? Ну, реально интересно. Мне кажется, что... мне просто вот многие пишут чисто визуально, у тебя там, типа, вот это ты. Вот про собаку тоже, бестолковый бегаешь со всеми, там тусуешься, вот это вот все. Пади пока еще только не играет в футбол, а так похож. Сильно определяет, потому что когда ты не даешь ему четких этих запретов, да, вот то, что вот мы говорили, то он не понимает. И он, соответственно, такой режим баламутика. Папа, я тут, такой солнечный этот зайчик прыгает. Что касается, допустим, там Никиты, то наоборот, тут вопрос, что собака больше должен таких вот каких-то тренировок иметь, чтобы он не переживал, хотя он рядом находится, но он возле тебя. И он такой: все нормально, хозяин, все нормально, татуировочку давай выведем, языком начинает слизывать его такой, да? Вот. Да, перестраховывается у меня. Да, все нормально, там чуть-чуть потик, все нормально, ты там как пахнешь, все, анализочек быстренько взял, все хорошо, я за тобой так пошел. И он больше опирается на Никиту в этом плане, понимаешь, что да, может какой-то момент, но он тут команда четче от Никиты. И ты тут, говорится, должен просто перенять у него эти моменты. Лучше ты, скажи более четко. Собака так: Саша, сразу бы сказал так, что, туда, значит, туда, все, идем рядом, значит, рядом. Мне подается, что тут перебирать не треба, потому что мне подавалось, что когда Фуджи было 6, что он думал, что его зовут Фуджи, бля. Просто, он даже, вот видишь, он такой, все спокойно, лег на канапу, там, в данном случае под канапу. Это великое досягнение. Я бедности больше люблю, это моя тактика такая, то есть ты стал меня прикалывать, типа ты хутка и с женой будешь ходить паўсюль. Я вожу собаку паўсюль, потому что, на самом рэч, у меня на районе, у тебя яшчэ горш, просто что ты живешь в сити-центр, такой маршрут, калі сапраўды гэта не супер наломна для мяне самого, ён один на 8 хвілін. І гэта для сабакі, не шмат. Я разумею, што у сабакі начинаюцца зумісы, ён пачынае там вар'яцець, яму трэба нагружаць нервовую сістэму. Каб у яго гэта все было. Он, конечно, застрашоны бывает, как это вацафаны кажуць, але я абажаю, калі моя сабака ў метро, вот ён уже зразумеў, ён под эту лавку, і ён пачынае этих пассажиров донимать, и он пачинает их нюхать. Как они пужаются. Это так прикольно, когда бабки у тебя вскакивают сбоку, думаешь: о, Фуджи пошел знакомиться за ним.
Да. И на одной ноге еще вот это. вот Да, прям. яны ж не разумеюць гэтага ўсяго. Таму как бы не, ну наконт сабакі это лепшы 5000 злотых, які я рэалізаваў у гэтай краіне просто абсалютна, блин. Это сябра, это такая как-то безумоўная любовь, якую ён тебе оказывает, это просто супер насамрэч. Ну, он еще с вами спит постоянно. Да, Ну, а мой вообще не спит с нами. Он идет по своим делам всегда. И всё. Поспите на его месте. Не, я не хочу. Я не хочу. Нет, не надо. Скажи, мне, ласка, окей, у нас довольно такой вясёлкавы, ну, позитивный подкаст. Что наконт трагедыяў? Я так разумею, что в практике были, на жаль, псы, которые... Так. Не все так любят псов, як мы любим их. Трагедыі. Шмат выпадкаў было, пачну здалёк, шмат выпадкаў было, якія сутыкаліся з амуніцыяй. Карабіны, эти защёлкі, якія там павінны быць, яны пластыкавыя, яны былі ашэйнікі там не ремушковага типа. Яны вырываліся, ламаліся, і сабака уцякала, ці пужалася нейкіх там звукаў, і яна выцякала пад машыну. І не было гэтых моментаў, не было першае, што я ўчу, там каманды стоп, забароны, ну там тое, што нельга. І шмат выпадкаў такіх было, які людзі завадзілі сабаку, казалі, у нас да гэтага было, ну і трагічны выпадак, і адразу завадзілі новую сабаку. А ты что, дарэчы, раеш? Потому что у меня было некалькі кейсаў, калі стары пёс, і ну так зразумела, што это твоя сям'я, і дзеля того, каб маці там ці не ведаю бацька, каб яны не было этого как-то по-русски скорбі этой, да, не было вось гэтых 40 дней адразу шчанюка. І як ты ставішся да гэтага? Ну, так, зараз ведаю, што раней так як было, там 10 гадоў сабакі заводзяць другую, ну каб уже ведаюць, што рознае можа быць. Нармалёвая тактыка? Норм, і гэта нават лепей. Это лепей перажываць. Пересменку это 5 гадоў. Лепей перажываць. Зараз людзі год сабакі яшчэ до конца не выханавае, уже другую. Каб яму сумна не было. Ну, было такое, што аднаго згубілі, эмоцыя ад аднаго мала, бо ён не займаецца сабакай, ён сядзіць дома, бо людзі там працуюць не здальня, а там уходзяць на работу, і потом аказваецца, што яму сумна і адразу другую. Былі выпадкі, которые аўчарка, якая наеўся крысіная яда пацукоўская, да, і там вельмі такая історыя. Мы 6 месяцаў займаліся, я там прыязджаў за Варшаву, цэлы час мы з ім, я нават мог бегаць у любы момант, сказаць там стоп, ён останавливается, ён все чётка робіць, ён па лесе за мной гуляе, все так. І тут ён прыходзіць на тэрыторыю, дзе выпадкова, ці я не ведаю як, але быў адкрыты крысіны, які павінны былі на производственным частцы быць закрыты. Сабака дабраўся, бо ён там пахне, што это не адкрытая, ну не закрытая была, это ловушка. Ён наеўся, тут мне после тренировки звонит гаспадарка, што сабака случилася, ты біў сабаку, я кажу, калі ты, што я цэлы час пад камерамі, сабакай нават паспаць там магу, ты ж видишь, там людзі все прыходзяць. А ён не ведае, што рабіць, бо ён эмацыянальна ў стрэсе знаходіцца, што адбылося. Ён пытаецца адказу, сабакі херова, сабакі ташніць. І тут есть такі момант, крысіная яда толькі там у бліжэйшыя 2 часа павінна даць вітамін К2. Ветэрынарка адразу не разбірацца, хужэй не будзе. І сабака 2 месяцы паміраў. Гэта было жорстка. Я прыязджаў да яго там праз 3 месяцы, мы зараз сябруем, і ён кажа, я яму адразу казаў, я разумею, што адбылося, яму жонка не дала бачыць, як яны сабаку харанілі, і я яму кажу, Сергей, адразу завадзі сабаку. І он там эмоцыі, все остальное, нават ланцуг ад яго павесіў себе в офісе на сцяне, каб, кажа, для мяне цяпер, я казаў, я там пазвальняў людзей, там мне перамены адбыліся ў жыцці, я казаў, все, пасля сабакі, это як хужэй за члена сям'і згубіць. І он кажа, в один момент мне піша, прывітанне, знайдзі мне сабаку, аўчарку. Я кажу, босс, он каже, так. Блин, ну это очень грустная история вообще. Ну, что ты хотел? Ты заводишь себе, ну, сапраўды, ты пашыраеш сваю сям'ю за кошт стварэння, у якога, ну, ты ведаеш, колькі ён жыве, 10-15 гадоў. Ну, так, ты тому и берешь на себе эту отказность. Да, но ты не можешь смотреть эти рилсы про то, что ты не проживешь со мной, я не буду с тобой всю твою жизнь, но я буду с тобой всю свою жизнь. Я такой, типа, ужасно. Про грустное, да, что часами для людей трэба донести, распавесці ім такую ситуацию.
ну мы же любим, кахаем своего маленького там шпица, пуделя, все остальное. Я кажу, ведаеце, што вы гэтымі эмоцыямі траціце яго рэсурс, уласны рэсурс, які скончваецца, як у чалавека. Калі чалавека пастаянна даводзіць, ён калісьці памрэ ад хваробы, там, ад тых псіхалагічных праблемаў. І што я кажу, ну, дзяўчатам, якія там так кахаюць сваіх малых цуцанят, да? Я кажу, вы іх залюбліваеце, даеце ім, ну, столькі ён траціць энергію, но ён нават не адпачывае. Вот быў такі прикол, там 4-гадовы Джек Рассел, які амаль не спіць, калі толькі людзі спяць. А ён у 4 года павінен спаць там па 14-16 часоў. А ён цэлы дзень ракета. Это просто то, что ему импульс весь час дает? Постоянно. І нервная система не може запакойвацца, яна не ведае, як останавливацца. Трэба за тым працаваць. Я кажу, калі вы так любіце, вы робіце так, што ваша сабака доўга можа не пражыць наконт таго, што яна заўсёды, ну, у энергічным стане. Да некаторых это норма, но некаторых не палохаюць нават слова смерць, што сабака скоро здох. І яны такія, 8 000 злотых? Блядь. Ну... Слухайте, а можна задаць пытанне, дарэчы, я чуў такую мульку, што праз закрыццё мяжы беларускай, ну, і складанасць всех дакументаў, наколькі я разумею, вельмі цяжка зараз з Беларусі вывезці сабаку і прадаць ее ў Польшчы, што, умоўна кажучы, мы называем гэтыя кошты 5 000 злотых, 4 000 злотых, у твоім выпадку 8 000, хто каштуе 8 000 злотых, дарэчы? Ну, 8 000 мальтипу. 8 000 злотых каштуе? Да. Да вы ачмурэлі все. Окей. І што праз гэта, вось цэннік, умоўна кажучы, у Польшчы, і вось праз мяжу, умоўна, там Беласток і Гаротня у разы будзе адрознівацца. Ці гэта праўда? Эканоміка. Просто эканоміка. Дастаўка, перавозка, ускладняецца. Не, я про тое, што умоўна кажучы, што я, калі б я жыў у Беларусі, то я бы гэтага Птибра-Бансона, я набыў бы яго значна. Падаражалі сабакі. Падаражалі ўжо? Все дорожает, жилье дорожает. Цены растут. Людзі зразумелі, нават з гродненскай гадоўлі быў такі прыклад, што зразумелі, што не толькі за граніцамі, што цягаюць з розных, а тут ёсць і радаслоўныя, і добрыя вынікі, і бацькі там чэмпіёны, і на выстаўках все остальное. Цэннікі началі падрастаць. То прыехаць у Беларусь набыць сабаку, гэта не працуе. Не, ну можна, але там кучу паперу, халеру, ты сабаку вывезеш, ён будзе ўжо 6-месячны. Ага. Это не прикольно. Так, и это не прикольно. Не прикольно. На жаль, это все здарится. Я как смертифоб хотел бы изменить. Что вот у меня собака аднойчы, дзякуй Богу, з'еў не AirPods, а з'еў толькі вось гумавую частку гэтых AirPods, якая дазваляе фіксаваць яго ў вухе. Я гэта зразумеў, калі ён яго выблівал на вуліцы. Што у тебя самое цікавае серыяле ці выблівалі сабакі? Бля, давай вот чем начинали подкаст, тем закончим. Все крутится вокруг говна. Каталанский гумор. Есть одна история. Амстаф. Это что-то великое такое. Ну, кто-то может подумать, там Амстаф как питбуль, только мордочка такая. Миленький, да, у него броўкі яшчэ такі. Да, и там была дзяўчынка, яны выхоўвалі, і яны, я вот казаў, калі сабака нешта паднімае, паднясіце там смачкам эту руку, каб яна магла спакойна панюхаць і не займацца там перажоўваннем той там ежы, ну, гаўна ці штось там іншага, каб яна панюхала, адпусціла пастку, в гэты момант сказалі там каманду дай, і каб выбудоўваць гэты рэфлекс. І гэта трэба паўтараць, не толькі там чакаць, калі праз месяц там сабака это зробіць. Просто береш, ну, і працуеш. А то інакш вы будете как я памятаю, мы шлі недавно з Фуджи, і Фуджи каля армяна-грузінскай пекарні штосьці з'еў. Я хутка адрэагаваў, я думаю, як же гэта выглядала збоку. Я в 20 разоў больш за Фуджи, я лезу ему эту пашчу просто, как некага там цмокава, і дастаю. Ну, это дурно. Ну, і што? Але рэакцыя ў людзей якая? Яны як бачаць то, што сабака нешта з'ела, яны адразу начинаюць. А он наоборот быстрее будет этот. А он разумеет, что да, что шанец один. Ну, вот такая же ситуация была с там чесноком, да, с ямником. И он нечто съел, я ночью там не бачу, одразу ему там пальцы всовываю, и он мне прокусывает этими остатніми зубами, с двух сторон там шрамы это засталіся, да. Я сыну кажу, у меня зараз, ну, шок, я чую, як адреналін ідзе, але ён не з'еў. Ну, пострадали пальцы, але ж, ну, собака не з'еў. Ну, все спокойно, и, ну, с собакой дошли. Но тут с Амстафом, яны постоянно и все забирали. И что собака в этот момент? Ён разумее, что тебе забяруць гэтую ежу, ці што там гаўно, это якое ты не знайшоў. І ён всовывае. І мы ідзем на рынок, ну, каб паглядзець, як это все працуе, як рэакцыя там гаспадароў, уладальнікаў. И она видит, там некий тлушч лежит такая, да, белая эта субстанция.
І він як макароніну італіянець. Нават не жуючи, розумієш? Как в «Леди и бродяга», слушай, вот это вот всё. Але гэтым все не скончылася. Яны мне в один вечер звонок. Сергей, мы зараз стоим у ветеринарки, собака съела косточку там такую-то, и она хіба один раз перекусила, мы не ведаем, но был такий хруст, мы зараз в ветеринарке стоим, у нас стоит операция 3500 злотых, что робить? Я говорю, какие есть варианты? Ну, типа под нож, либо зонд, там пытаться достать, резать собаки 8 месяцев. Я кажу. Так, потрібен здимок, рентген. Де кость, в яким там стані, які поміри. Зараз зроби. Просто 15 хвилин присылают мне это раз. А там на середине грудной клетки, там такая костка невеликая, 7 сантиметров, и перекусанная. Я кажу, собака молодая, коли робіть операцію, коли будуть уже виніки там, типа кров, то ви успієте там завести, зробити операцію і тоді заплатите. Зараз хвилюватися там немає ніякої там проблеми. Каб больше было желудочного сока, каб кислота, углы там, выйдет костка. Давайте не будем хвилюватися раніше часу, бо там жінка у тяжарному стані, мужчина так само у тяжарному стані, і всі там на емоціях. Я кажу, спокійно, їдемо до хати. Приїжджають, ой, перша часточка вийшла. Я такий, так, 1700 виліз до 50. І потім друга. Я кажу, видите, не треба раніше часу хвилюватися, бо завсюди ми, є теж такий самий проблем, що ми, як з нашим близьким ці родичам, у нас зашмат емоцій. І ці емоції нам перешкоджають приймати ці рішення. Тому я заставляю номер телефона, щоб люди, коли що, реально дзвонили. Бо лепей поговорити з чоловіком 5 хвилин, це уратує від шмат проблем, там, стратів, емоцій, незнайомих яких там день, які можуть потім ускладнити ситуацію. Тому просто я на совісті. Я завжди пишу, я на совісті. Кайф. Сколько у тебя зараз коштує консультація? 450 злотых, калі ідзем по моему графіку календарю, калі трэба хутка у не календара 600 злотых. Это ты разово приезжаешь и займаешься собакам? Да, першая консультація заўсёды 2 гадзіны, наступная по 450 злотых, но ідзе на гадзіна і гадзіна паўтары. Людзі, которые замаўляюць, яны ведаюць, што я ў сваю працу пагружаюся дакладна, магу і нават і больш часу пасвяціць, калі гэта трэба. Часамі там прапаную там гарбату, пасядзець, папіць. Не, я прыязджаю, як зараз напіты, наедзены, ўсё гэта. Давайте працаваць. І мы працуем, каб у людзей быў вынік. І акрамя гэтага, каб у людзей замацоўваўся які вынік, я даю 7 дзён падтрымкі, каб яны рэальна працавалі. Я адразу бачу, чалавек працуе ці не, каб потым сабе не удзіўляцца, што ой, яны так хацелі і казалі, у вас там дорага ці танна, няма такой праблемы дорага ці танна. Ці вы займуцеся ці не? Я прыязджаю, каб вырашаць праблемы. Я не займаюся тым, каб грошы там ці гадзіна, я там не, ой, знаеце, 2 гадзіны скончылася, всё. До відзення. До відзення. Не, у меня такого нема. Сергей. Так давай разыграем... Сергей ветеринар. Сам Сергей кинолог. Я приезжаю, чтобы решать проблемы. Джейсон Стэтхэм. Траблшутер. Давай разыграем консультацию. Треба придумать механику какую-то, только конкурса. Я не ведаю, ты же не выезжаешь, ты в Варшаву, да? Я выезжаю. Выезжаешь. Ну, Карасей, коли вы в Польше, механика у нас есть? У нас нет механики. Есть механика. Какая механика? Написать, какая проблема и почему именно Сергей должен ее решить. Карасей, запишите, коли ласка, свою проблему, пишите в комментарии. Мы с Сергеем разыграем тады эту консультацию, сэкономите себе 450 злотых. Русский, польский, украинский, белорусский, французский, английский. И по собачьи еще, может так само. И воронний вот этот. Все, да, и коли есть магчымасць, не забывайте, калі ласка, што мы живем за ваши донаты, нічога не зарабляем, калі ёсць магчымасць, кіньце, калі ласка, капейчыну, будзе вельмі і вельмі здорово. Подкаст нешта будзе. Сергей, Саша, Фуджи, я, скажи что-нибудь. Я бы хотел вам подяковать, по-перше, и сказать, что каб для вашего проекта была больше падтрымка, можно зрабіць наступный подкаст с отказами и пытаниями для людей, мы могли бы разобрать на прыкладах гісторый. И сапраўды я лічу, что трэба такие проекты падтрымліваць, бо гэта реальная праца, якую вы займаетесь. Дякую вам вялікі за это. Дякую вялікі усім, хто па-за кадрам і прымае ў гэтым дзеянні. Это вельмі адказна і прафесійна. Какой классный, а? І асабіста вам дзякую, што вы выкарысталі мае паслугі і парэкамендавалі і выхоўваеце сваіх сабак і не аставляеце іх без увагі і часта звяртаецеся. Дзякую вам за это.
Дякую. Пошли на Пітька. авторок, ми зустракаємося. Все. Добре, дякую всім. Дякую.